Сажалку з адкідамі каналізацыі па суседстве замаўлялі. Супраць такой перспектывы выступілі жыхары некаторых вёсак Маладзечынскага району, піша выданне край.by. Людзей турбуе не столькі распаўсюд непрыемных пахаў, як магчымасць атручвання вады і зямлі адкідамі жыццядзейнасці. Дарэчы, прыводзіць іх збіраюцца з Менску. Што на гэты конт кажуць эксперты і мясцовыя чыноўнікі? Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. У Менску месца для сховішча фекаліяў ужо не стае. Таму ў сталіцы прыгледзеліся да былога пясчанага кар'еру ў Маладзечынскім раёне. Побач з вёскамі Красныя і Івонцавічы плануюць пабудаваць сажалку-збіральнік, куды штодзённа будуць прывозіць з Менску каля 50 самазвалаў каналізацыйных адходаў. Мясцовых жыхароў такое суседства не задавальняе. Моя сям'я жыве на ўскраіне Краснага. Наш дом прыкладна за 2 кіламетры ад месца запланаванага будаўніцтва сховішча адкідаў. У нас з мужам 3 дзяцей, сынам 7, 9 і 14 гадоў. Вядома, нам неабыякава, чым мы будзем дыхаць і якую ваду піць. Прычым, пра планы зладзіць тут каналізацыйны сметнік нас ніхто толкам не апавясціў. Даведаліся пра гэта ў інтэрнэце з чысцінскіх і красненскіх чатаў. Заказнікам запланаванай будоўлі сажалкі-збіральніка выступіў Менскводаканал. Месца выбралі, здавалася б, нейтральнае, дзе падобнае сховішча не паўплывае на навакольнае асяроддзе, але... А там карьер, там, в принципе, еще и полезные ископаемые они не до конца выбрали. И собственники этих карьеров тоже там обладали года 2 или 3. Ну, как есть, я вам говорю. То, что однозначно, оно, как бы, хорошо не повлияет. Ініцыятары будоўлі мяркуюць іначай. Маўляў, навокал лес, які перашкодзіць распаўсюду непрыемных пахаў у паветры. Ды і ўвогуле, у справаздачы пра ацэнку ўздзеяння сховішча на навакольнае асяроддзе, якую падрыхтавалі ў Акадэміі навук, усе нормы выкананыя. Хаця эколагі знайшлі ў гэтым дакуменце шэраг парушэнняў. Па-першае, гэта спасылкі на застарэлае заканадаўства. На жаль, такое вельмі часта ўзнікае ў справаздачах на абуздзеянне на навакольнае асяроддзе. Таксама наконт выкідаў паветра спасылаюцца ў гэтай справаздачы на метадычны дапаможнік для аб'ектаў з меншай прадукцыйнасцю, то бок у аб'ект, які будуецца, прадукцыйнасць будзе большым пазначана ў справаздачы. Мясцовых жыхароў больш турбуе якасць пітной вады з водазаборных свідравінаў, што недалёка ад месца запланаванай сажалкі-збіральніка. Яны зарганізавалі збор подпісаў супраць ператварэння кар'еру ў сховішча. Калі сховішча будзе пабудаванае, нам застанецца толькі прадаць дом і з'ехаць адсюль. У справаздачы аб ацэнцы ўздзеяння сажалкі-збіральніка на навакольнае асяроддзе гаворыцца, што найбліжэйшая водазаборная свідравіна месціцца большым за 2 кіламетры ад участку будучай сажалкі. Але гэта не так. З карты можна вызначыць, што найбліжэйшыя водазаборы садаводчых таварыстваў размешчаныя на адлегласці каля 800 метраў. Грамадскія абмеркаванні згаданай справаздачы, якія пачаліся 4 сакавіка і мусілі скончыцца 3 красавіка, у выніку завяршыліся на 2 тыдні раней, у гэты панядзелак. Каб даведацца іх вынікі, мы пазванілі ў Красненскі сельскі выканаўчы камітэт. Все, что присылали нам, мы все перенаправляли. Это не наша компетенция даже рассматривать. Понимаете, мы направляли в 3 организации. Надо, чтобы, как тут сказать, чтобы люди же хорошо действовали, вот, допустим, 30-го. Понимаете меня? 30 сакавіка ў Красненскім сельскім доме культуры адбудзецца сход, куды настойліва запрашаюць усіх нязгодных з будаўніцтвам сажалкі, каб заявіць пра сваю пазіцыю. Все замечания, которые, там, может быть, кто-то знакомый есть, возможно, повлияют. Я так думаю, что вопрос уже давно решен. Акурат гэта паказвае практыка. Калі пастанову пра будоўлю таго ці іншага аб'екта наватшкоднай вытворчасці прымаюць без уліку меркавання жыхароў. Напрыклад, Берасцейскі акумулятарны завод, Светлагорскі цэлюлозна-кардонны камбінат і тая ж БелАЭС. Але, як зазначылі нам у зялёным тэлефоне, і пасля будаўніцтва можна весці барацьбу праз грамадскі кантроль такога кшталту прадпрыемстваў. Ірына Юр'ева, Белсат.